Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, сёння я запрашаю вас наведаць самую, на мой погляд, арыгінальную кнігарню. Ой, разумнік, мы ведаем, што ты любіш чытаць. Але што цікавага можа быць у кнігарні? Яны ўсе падобныя, палічкі з кнігамі і ўсё. Кася, я думаю, калі Лесік уразіўся, то і нам трэба зазірнуць у арыгінальны магазинчик. І вы дакладна не пашкадуеце. Ляцім у Кітай. Ого! Лесік, ты нічога не пераблытаў. Гэта сапраўды магазин? Ці кадры з нейкага фантастычнага фільма? Ага, уразілася Кася. Не сумнявайся, тут можна набыць кнігі, як у любой другой кнігарні. Які неверагодны будынак. Сапраўды, дызайнеры праявілі фантазію. Кругавая падсветка і люстэркі ствараюць уражанне бясконцасці. І праўда, здаецца, тут могуць размясціцца усе кніжкі ў свеце. Кася, такі магазин яшчэ не прыдумалі. Ён павінен быць памерам з цэлы горад. І там трэба будзе карыстацца транспартам, каб даехаць да патрэбнай палічкі. І навігатарам, каб адшукаць патрэбную кнігу. А што? Мы таксама прыдумалі фантастычны кніжны магазин. Засталося толькі яго пабудаваць. І нічога, вырасцем і пабудуем. А гэтую кнігарню я б наведала абавязкова. Хаця б для таго, каб зрабіць некалькі фантастычных здымкаў. Зайшла сфотаграфавацца і разам з тым і кніжку новую набыла. Менавіта на такі эфект і разлічвалі дызайнеры. І не памыліліся. Наведвальнікаў у магазине вельмі многа. Вось такім спосабам павялічваюць у Кітаі колькасць чытачоў. Між іншым, у гэтай краіне не адзін арыгінальны магазин кніг. Няўжо можна прыдумаць штосьці больш фантастычнае? Кожнага свой густ. Але ў гэты магазин я таксама наведаўся б з задавальненнем. Паглядзіце, вось тут прадстаўлены кнігі для маленькіх чытачоў. Ой, як цудоўна! Я тут усілася б чытаць. У такі магазинчик можна забегаць кожны дзень за новай кніжкай. Кожны дзень, вядома, не трэба. Але кожны захоча прачытаць кнігу хутчэй, каб адправіцца ў магазин за наступнай. Лесік, мы столькі з раніцы гаварым пра кнігі, што мне захацелася пачытаць. Дык у чым праблема, Кася? Дзень толькі пачаўся, і ў цябе будзе час на чытанне. А я хачу новенькую кніжку. Яна так цудоўна пахне і так таямніча шамаціць старонкамі. Добра, Кася, мы абавязкова наведаем сёння кнігарню. І вы, сябры, сёння знайдзіце час, каб пачытаць кніжку. Кожная кніга – гэта сапраўднае падарожжа. А зараз, думаю, самы час здзейсніць падарожжа мультыплікацыйнае. Чаму бы не? Глядзім мультфільм, сябры. Глядзім. А хто мультик спыніў? Я, бо мне вельмі захацелася вас пазнаёміць з адной знакамітай бабрыхай. І чым яна знакамітая? Давайте я ўсё раскажу па парадку. Зусім маленькую бабрыху знайшлі супрацоўнікі цэнтра дзікай прыроды. Бацькоў побач з ёй не было. Калі малыя застаюцца сам-насам з дзікай прыродай, яны могуць і загінуць. Так, менавіта таму людзі пасялілі бабрыху ў сваім цэнтры і сталі гадаваць. Назвалі яе Нібі. Якая яна мілая і вельмі смешная. А яшчэ вельмі добрая і сяброўская. Нібі палюбілі супрацоўнікі цэнтра, а новыя пастаяльцы з радасцю з ёй знаёміліся. Можна сказаць, што бабрыха сама стала працаваць у цэнтры. І набыла вялікую папулярнасць у мясцовых жыхароў. А Нібі не было сумна ў цэнтры. Можа, яна хацела вярнуцца ў дзікую прыроду. Супрацоўнікі цэнтра звычайна адпускаюць жывёл, якіх выратавалі. Паспрабавалі адпусціць і Нібі. І што, бабрыха не захацела застацца з сябрамі-бабрамі? Уявіце, што не захацела. Бабры ніколькі не зацікавілі Нібі, і яна вярнулася ў цэнтр. Гэта адказны крок. Значыць, Нібі захацела побач з людзьмі ратаваць тых жывёл, якія трапілі ў бяду. Але людзі час ад часу прапануюць Нібі адправіцца да суродзічаў. Калі аднойчы ёй гэтага захочацца, яна апынецца ў родных мясцінах.
Дякую, Кася. Вельми цікава історія. Вось так. А не толькі Лесік умее шукаць цікавыя гісторыі. Кася, у твоих талентах ніхто і не сумняваўся. І правильно. А зараз можем паглядзець працяг мультфільма. Чым зоймемся зараз? Прапаную адгадаць загадку. З задавальненнем. Лесік, ти ж пам'ятаєш, я складаныя загадкі не люблю. А простыя загадваць не цікава. Кася, ну давай послухаем загадку. Тым больш, што яна будзе незвычайная. Ну, добра, слухаем. Адгадайце, чый гэта голас? Гэта чайка? Не, не чайка. Яшчэ варыянты? А гэта увогуле птушка? Не, не птушка. Можа, гэта пішчыць маленькае кацяня? Не, дзяўчынкі, вы рухаецеся не ў тым напрамку. Паслухайце голас яшчэ раз. Я здагадалася. Лесік, ты запісаў гумовую цацку. Напэўна, такую жоўценькую качку. Выдатны жарт. Кася, гэтыя гукі сапраўды нагадваюць гумовыя цацкі, але іх выдае жывая істота. Упэўнены разумнік? Абсалютна. Лесік, па адным голасе вельмі складана дагадацца. Падкажы, калі ласка. Добра, падкажу. Так пішчыць маленькае і вельмі сімпатычнае земнаводнае. Земноводные. Ого! Хочешь сказать, разумник, что такие гуки можа выдаваць жабка? Бінга, Кася! Вы зараз чулі чорную дажджавую жабку. Вельмі цікава. А можна зараз яшчэ і ўбачыць? Калі ласка. Ой, бедные жабки. Яны выглядаюць, быццам у іх дрэнны настрой. Настрой іх звычайны, проста выгляд такі. Між іншым, яны сур'ёзна адрозніваюцца ад астатніх сваіх суродзічаў. Цікава. І чым? Чорныя дажджавыя жабкі большую частку часу праводзяць пад зямлёй. Жабки? Под землей? Не под водой? Менавіта. Іх каранастыя круглыя целы і кароткія ногі практычна непрыгодныя для плавання і скоку. Замест гэтага чорныя дажджавыя жабкі ўмеюць вельмі добра рыць норы і бавіць шмат часу пад зямлёй. Ну і дзівосы, падземныя жабкі. З дапамогай задніх лап гэтыя жывёлы здольныя выкопваць падземныя хады глыбінёй да 20 сантыметраў, у якіх яны адпачываюць удзень. І ўсё ж гэтыя жабкі некія сумныя. Я б іх развесяліла. І як бы ты гэта зрабіла? Показала бы ім вясёлы ранішні мультик. Намёк зразумеў. Уключаю мультфільм, сябры. А зараз што будзем рабіць? Будзем развітвацца. Як ужо? Шкада, Кася, але час нашай праграмы выйшаў. Усім трэба адпраўляцца на заняткі ў садкі і школы. Дакладна, на заняткі. Лесік, можна я твою загадку пра чорную жабку сябрам на занятках загадаю? Упэўнена, ніхто не здагадаецца. Акрамя дзетак, якія глядзяць нашу праграму. Бачыце, сябры, добра рана глядзець не толькі весела, але і карысна. Бо мы, па-першае, ствараем цудоўны настрой, па-другое, дзелімся цікавай інфармацыяй. Усё, давайте развітвацца. Сябры, жадаем усім цудоўнага дня. Паспяховага, карыснага. І абавязкова вясёлага. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку. Не праспіце.